Еврорадио.FM. Усім прывітанне. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Усім прывітанне. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Маша Калеснікава. Пры мікрафоне наш сённяшні госць, доктар і каардынатар, нацыянальны каардынатар YP у Беларусі Зміцер Кароль. Прывітанне, Зміцер. Прывітанне. Нагадаю, што сёння ўвечары у культурнай прасторы корпус Зміцер будзе распавядаць пра сексуальную асвету для падлеткаў і пра тое, як адукаванасць у тэме падлеткаў зможа ўмацаваць сямейныя каштоўнасці ў Беларусі. І вось мне цікава, наколькі ўвогуле неабходна ў наш час размаўляць пра гэта з дзецьмі, так? І чаму нашы бацькі не лічылі патрэбным распавесці нам гэтую важную інфармацыю і пакідалі нам магчымасць як бы ўсё на ўласным досведзе пра ўсё гэта даведвацца. Чалавеку з вуліцы складана растлумачыць неабходнасць сексуальнага рэпрадукцыйнага здароўя ў школе, напрыклад, ці ўвогуле неабходнасці размаўляць са сваімі дзецьмі аб сексуальнасці, аб рэпрадукцыйным здароўі, аб задавальненні ў сексуальных стасунках. Наўрад ці людзі увогуле думаюць аб гэтым. Тым не менш, улічваючы тое, што свет змяняецца, і падлеткі, дзеці апыняюцца сярод шматлікай інфармацыі, якую яны не могуць добра пераварыць, зразумець, што добра, што дрэнна, неабходна неяк дазволіць ім, даць магчымасць разабрацца ў гэтым пытанні. Ну, але чаму нашы бацькі ў свой час як бы не лічылі патрэбным нам нешта распавесці? Нашы бацькі ведалі сваё месца ў жыцці, ўсё было вельмі проста. Гэта добра, гэта дрэнна. Ты жывеш так, ты робіш тое, ад цябе чакаюць, вось, каб ты так сабе паводзіў. І такая схема, яна вельмі часта атрымлівае рэпрадукцыю і па сённяшні дзень. Таму што калі падлеткі адмаўляюцца ад сексуальнасці сваіх, калі бацькі адмаўляюцца ад сексуальнасці сваіх дзяцей, калі яны кажуць, што не, мои дзеці не займаюцца сексам, мы аб гэтым не размаўляем, у іх не ўзнікае такіх пытанняў. Гэта не значыць, што падлеткі не займаюцца сексам. Проста яны не размаўляюць аб гэтым з бацькамі, і вось усе іх праблемы, іх пытанні, яны пераходзяць у праблемныя нейкія псіхалагічныя аспекты. І далейшая вось іх сексуальнасць звязаная з негатыўнымі перажываннямі. Для таго, каб чалавека зрабіць здаровым, каб ён заставаўся ў стане здароўя не толькі фізічнага, псіхалагічнага, але і сексуальнага, каб ён не атрымаў інфекцыі, каб не атрымаў непажаданую цяжарнасць у падлеткавым узросце, вось і існуем мы. Ну так, у вас прынцып гэта роўны вучыць роўнага. Вось давайце крыху больш распавядзем слухачам пра гэта. Сетка YP, яна была створана больш за 15 год таму Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый. І ў Беларусі мы супрацоўнічаем з Беларускай асацыяцыяй клубаў ЮНЕСКО і пад UNFPA, пад эгідаю UNFPA мы працуем. І сетка аб'ядноўвае студэнтаў, школьнікаў, ліцэістаў з усёй Беларусі. І мы праводзім трэнінгі па запрашэнні школаў, па запрашэнні настаўнікаў, настаўніц у розных месцах. Гэта не толькі Мінск, гэта шматлікія іншыя гарады. То бок бацькі не гатовыя яшчэ пра гэта размаўляць, а школы ўжо гатовыя? Гэта залежыць, канешне, ад школы, гэта залежыць ад кантэксту, але часта ёсць бацькі, якія самі нас запрашаюць, якія робяцца ініцыятарамі гэтага працэсу запрашэння нас як арганізацыі. Але школам праблематычна размаўляць на тыя ці іншыя тэмы, бо ў іх не было такой адукацыі. І для Святланы Сцепанаўны, напрыклад, з Магілёва складана растлумачыць дзецям праблему, з якой яны могуць сутыкнуцца пры неабароненым сексе. Яна не можа растлумачыць усе аспекты атрымання ганарэі там, ці іншых сексуальных інфекцый.
У той жа час дзецям не вельмі, магчыма, камфортна чуць, калі яна будзе распавядаць, што сексуальнасць гэта таксама добрая, здаровая частка жыцця і што кожны чалавек мае сексуальныя стасункі. Калі гэта інфармацыя перадаецца ад падлеткаў падлеткам, гэта значна больш камфортна для саміх падлеткаў, як паказваюць даследаванні тыя ж. То бок ёсць нейкая статыстыка вось пра тое, колькі, напрыклад, людзей спрыяльна ўспрынялі інфармацыю і потым, напрыклад, былі пазбаўленыя там нейкіх інфекцый ці нейкай там непажаданай сцяжарнасці. Пачнем з таго, што статыстыку па Беларусі ўвогуле вельмі складана знайсці. Таму што яе не існуе. Таму што нават калі яна збіраецца, яе няма ў адкрытым доступе. Таму што не вельмі цікава адкрываць статыстыку па падлеткавай цяжарнасці, па інфекцыях у падлеткавым узросце. Лічыцца, што у прынцыпе ўсё добра. І калі браць рэгіён усходняй Еўропы, Цэнтральнай Азіі, у Беларусі сапраўды добрыя паказчыкі. І праблема толькі ў тым, што гэта адзіны рэгіён у сусвеце, у якім дагэтуль працягваецца эпідэмія ВІЧ-інфекцыі і інфекцыі, перадаваемыя палавым шляхам, яны распаўсюджаны з большасці сярод падлеткаў. Статыстыка дзейнасці ў IPIR мы спрабавалі сабраць такія дадзеныя, але мы не такая вялікая арганізацыя, і гэта практычна немагчыма. Медыцынскі універсітэт рабіў статыстычныя даследаванні па ПТУ. І там было вельмі добра паказана, што тыя навучальныя установы, дзе праводзіліся трэнінгі, якія праводзім і мы, там значна паменшылася колькасць захворванняў на інфекцыі, перадаваемыя палавым шляхам. Ёсць сусветная статыстыка, ёсць даследаванні амерыканскіх вучоных, ёсць даследаванні канадскіх навукоўцаў, брытанскіх. І гэтыя ўсе даследаванні я буду паказваць сёння і тлумачыць, якія варыяцыі сексуальнай асветы працуюць, якія не, а якія ўвогуле шкодныя. Я нагадаю, што сёння госць жывога эфіру Еўрарадыё, доктар і каардынатар IPIR у Беларусі Зміцер Кароль, і мы размаўляем пра сексуальную асвету падлеткаў. Дарэчы, ПТУ, гарады, гэта зразумела, а вось да вёсак вы даязджаеце, да беларускіх глыбокіх там вёсак у палесе якім-небудзь на балотах? Пакуль не было замоваў, але мы адкрытыя для прапаноў. Добра. Калі трэба пачынаць сексуальную адукацыю? У колькі гэта трэба рабіць? Добрае пытанне. Добрае пытанне. Як паказваюць тыя ж даследаванні і дакумент, які быў створаны Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый, паказвае, што сексуальнае і рэпрадукцыйнае здароўе трэба ўвогуле пачынаць распавядаць з самых малых гадоў. Але гэта не значыць, што неабходна даваць тлумачэнне, што такое секс менавіта як від дзейнасці для маленькіх дзяцей. Канешне, не. Інфармацыю трэба даваць у залежнасці ад узросту. У такім аб'ёме, які неабходны для кожнага ўзросту. І дзяцей не цікавіць секс як менавіта фізічная практыка, працэс. Іх цікавіць стасункі больш. Значна больш іх цікавіць адрозненне і нейкія рэчы, якія аб'ядноўваюць мужчын, жанчын. Іх цікавіць знешні выгляд, іх цікавіць анатомія з самага дзяцінства. З іншага боку, калі забараняць дзецям, калі казаць, што гэта ўсё шкодна, што калі казаць ім, што гэта сорамна, сорамна, цябе не будзе любіць Бог, не ведаю наконт Богу, я меў досвед іншага, але вось менавіта ад гэтага і пачынаюцца гэтыя праблемы, якія звязаныя з зажатасцю дарослых, з неразуменнем, што такое сексуальнае рэпрадукцыйнае здароўе. І рана ці позна падлеткі ўсё роўна пачнуць займацца сексам. Гэта непазбежна.
Просто калі яны будуць валодаць інфармацыяй аб інфекцыях, калі яны будуць ведаць, як апранаць прэзерватыў, яны будуць выкарыстоўваць гэта падчас свайго першага кантакту з чалавекам, з чалавекам, з якімі яны хочуць мець гэты кантакт. Яны не будуць гэта рабіць пад уплывам нейкага сацыяльнага прэсінгу, з-за таго, што ўсе астатнія падлеткі ўжо паспрабавалі, а я адзін ці адна засталася не пры справе. Вось мы вучым менавіта гэтаму, дазваляем падлеткам зразумець, што яны могуць уступіць у сексуальныя стасункі тады, калі яны будуць гатовыя да гэтага. І гэта спрыяе таму, што яны вступаюць у сексуальныя стасункі пазней. А вось з медыцынскага пункту гледжання, вы як доктар, можете сказаць вось аптымальны ўзрост для падлетка, калі можна там уступаць вось у полавыя сувязі? Палавыя сувязі, сексуальныя кантакты гэта складанае пытанне, таму што гэта залежыць ад таго, наколькі чалавек гатовы. І чалавек можа быць гатовы ў 16 год, а можа быць не гатовы ў 18. Ну, гэта маецца на ўвазе менавіта канстытуцыя і псіхалогія, так? Так, але я не раздзяляю часткі фізічнага цела і псіхалагічнага. Таму што толькі ўзаемаўплыў і гармонія дзвюх частак і з'яўляецца здароўем. Бо здароўе гэта не толькі адсутнасць захворванняў ці інваліднасці, гэта стан поўнага псіхалагічнага, эканамічнага, сацыяльнага, задавальняльнага ладу жыцця. То бок на трэнінгах вы распавядаеце дзецям, як мусіць адбывацца ў першы раз? Ну, то бок нейкі такі ЦУ даеце? Не, у нас ёсць розныя модулі у залежнасці ад узросту. Ёсць модулі аб тым, што такое ВІЧ, СНІД, адрозненні, як можна атрымаць інфекцыю, як немагчыма. Гэтыя трэнінгі спрыяюць талерантнасці дзяцей да людзей, якія жывуць з ВІЧ-інфекцыяй. Барацьба са стігмаю. Ёсць трэнінгі, якія падказваюць падлеткам аб іншых інфекцыях, перадаваемых палавым шляхам. Ёсць трэнінгі, якія тлумачаць, што ніхто не можа прымусіць чалавека ўступіць у сексуальныя стасункі. Аб гэтым ёсць нават форум-тэатр. Ёсць дэбаты ў нас аб тым, у якім узросце трэба ўступаць у сексуальныя стасункі, і самі падлеткі аб гэтым размаўляюць. І я вельмі, дарэчы, рады, што зараз будзе з наступнага навучальнага году такі факультатыў, які хоць і завецца Асновы сямейнага жыцця. Але па сутнасці, калі паглядзець змест праграмы, там ёсць месца для дэбатаў, там адкрытая пляцоўка для таго, каб паразмаўляць на тэмы. Там няма, што сям'я — это ячейка общества, і только одна, і так далей. Ну, галоўна, каб наша школа была гатовая да дэбатаў, таму што дэбаты ў школе гэта такое падпытанне. Гэта залежыць ад выкладчыкаў. Так, давайте мы перарвемся зараз на паузу. Я нагадаю, што Зміцер Кароль, доктар і нацыянальны каардынатар УАЙПІР у Беларусі. Сёння госць нашага жывога эфіру. Мы гаворым пра сексуальнасць і падлеткаў. Перарываемся, сустрэнемся праз 1,5 хвілінкі. Może niechta magutny i mudry po życiu jak sportowiec bieżyć. No a my naturalny jak durni nie dajemy rady prawilnie żyć. Nawet groszy nie umiemy liczyć. Nie planuję kariernego rostu, konkurenta nie będziemy zniszczać. I nie chcą pamiętne tosty za potrzebnych ludzi uzdymać, tak pośla i krywnięci bujać.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. Падазраваны ў крадзяжах карціны з відам Крыма аказаўся крымскім бізнэсоўцам. 31гадовы Дзяніс Чупрыкаў, які нарадзіўся ў 86 годзе ў Феадосіі, ён затрыманы, быў зарэгістраваны ў якасці індывідуальнага прадпрымальніка ў жніўні за летась. Асноўны напрамак дзейнасці – электрамантажныя працы. Нагадаю, карціна была ўкрадзеная і вернутая ў Трацякоўскую галерэю цягам адных сутак. Аднак здарэнне нарабіла шмат шуму дзёрзкасцю выканання. Чупрыкаў проста зайшоў у музей, проста зняў карціну і проста выйшаў з музею. Журналіст і палітычны актывіст Кастусь Жукоўскі эміграваў з Беларусі. Ён сцвярджае, што на яго машыну напалі і здзейснілі правакацыю. За ім пакінулі краіну ягоная сям'я, жонка з дачкой. Паводле Жукоўскага, разам са сваім спадарожнікам Барысам Анікеевым яны спыніліся, каб праверыць, чаму праграваецца рухавік, і іх машыну ўзялі ў аблогу 4 дзябелых мужчын, якія адразу ж паехалі на джыпе. Кастуся Жукоўскага гэта спалохала. У дадзены момант ён знаходзіцца ў Польшчы, недасяжны для якіх-небудзь каментароў, паведамляе прэс-служба БАШ. 29 студзеня пахмурнае надвор'е, на значнай частцы тэрыторыі краіны ападкі, снег, мокры снег, днём па поўдні з дажджом, месцамі туманы і галалёд, і гэтая адліга пратрымаецца ў нашай краіне усе апошнія дні студзеня. У сераду ў многіх раёнах пройдзе асабліва мокры снег з дажджом, паведамляе Белгідраметэацэнтр. Святлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Breaking all the rules, playing games with my hair. My love said I've gone off the rails. Еврорадио.FM. Я перепрошаю за технічні... Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё. Я яшчэ раз перапрашаю за тэхнічныя нязручнасці. У эфіры Еўрарадыё Маша Калеснікава пры мікрафоне. Сёння разам з доктарам і нацыянальным каардынатарам ВАЙПІР у Беларусі Змітром Каралём мы размаўляем пра сексуальную адукацыю падлеткаў. Дарэчы, вось мы з вами закранулі ў мінулай частцы факультатыў, які мусіць увесці з наступнага году, так, это асновы сямейнага жыцця. Увогуле, наколькі ён падобны да таго, што вы робіце ў школах? Тэмы, якія закранаюцца там, падобныя на тэмы, якія даем мы на нашых трэнінгах. Канешне, у нас няма настолькі моцнага пра сямейнага, пра вось гэтага духу, але ў той жа час мы даем у прынцыпе тую ж інфармацыю. Проста якім чынам яна будзе давацца падлеткам і як будзе раскрытая тэма сексуальнасці, як будзе раскрытая тэма стасункаў, гэта ўсё залежыць ад выкладчыкаў, якія вельмі часта запрашаюць нас на правядзенне такіх трэнінгаў, і гэта вельмі добра. Таму што мы робім такія трэнінгі і без факультатыву, які будзе ўведзены. Але падчас гэтага факультатыву, калі будуць нас запрашаць, у нас проста больш будзе аўдыторыя. І гэта карысна для ўсіх. А вось глядзіце, у вас там у сённяшняй тэме, я нагадаю, што сёння 28-го ўвечары у 8 гадзін у корпусе будзе лекцыя з метра, якая будзе і прысвечаная тэме вось гэтай асветы сярод моладзі, сярод падлеткаў. Вось, і тут ёсць такая штука, якая называецца вось як сексуальная асвета, так, уплывае на умацаванне сямейных каштоўнасцей. Так як? Вось што такое сямейныя каштоўнасці? Ну, зараз у нас, ведаеце, у краіне вельмі часта гэтая фраза гучыць: сямейныя каштоўнасці, традыцыйныя каштоўнасці. Але што гэта па сутнасці? Ну, я так разумею, што гэта, ну, выключна, калі браць наш кантэкст, гэта сям'я, гэта там бацькі, дзеці, гэта добрае стаўленне мужа да жонкі, жонкі да мужа, гэта адсутнасць там алкаголю, нейкіх залежнасцей у бацькоў, так? Гэта, ну, я так разумею. І ў дзяцей? І ў дзяцей таксама, так. У нас, мне здаецца, таксама такая ж канцэпцыя сямейных каштоўнасцяў. Сямейныя каштоўнасці – гэта добрыя стасункі, давяральныя стасункі паміж бацькамі і дзецьмі.
А што такое сям'я ўвогуле? Гэта людзі, якія жывуць пад адным дахам, якія звязаныя эканамічна адзін з адным, якія маюць агульны быт. Вось што гэта сям'я. Зразумела, проста мяне цікавіць і непакоіць тое, ці будзе вось у канцэпцыю нашай сям'і беларускай, так, напрыклад, падпадаць людзі іншай сексуальнай арыентацыі, напрыклад. Ці вось гэта сямейныя каштоўнасці беларускія? Я не ведаю, наколькі гэта будзе разглядацца на гэтых трэнінгах. Гэта таксама залежыць ад выкладчыкаў. Але што галоўнае? Захаванне рэпрадукцыйнай функцыі, захаванне здароўя падлеткаў. Гэта сэнс праграмы, якая будзе рэалізавана падчас гэтых факультатываў. Сэнс нашай дзейнасці, як сеткі ў IPER, захаванне сексуальнага рэпрадукцыйнага здароўя, каб моладзь, каб маладыя людзі мелі магчымасць мець задавальненне ад жыцця і каб іх рэпрадукцыйная функцыя рэалізавалася у будучыні. Па сутнасці так. Калі яны будуць мець жаданне. Беларускія падлеткі ўмеюць сябе прымаць увогуле, сябе, сваё цела? Я думаю, што гэта трэба спытаць падлеткаў. Тым не менш, тыя трэнінгі, якія мы праводзім без дарослых, без бацькоў. І без настаўнікаў? Да, канешне. І падчас гэтых трэнінгаў яны, канешне ж, адкрываюцца. І яны распавядаюць менавіта тое, што турбуе іх. І тут ёсць добрая магчымасць замест той плыні інфармацыі ў інтэрнэце мы можам даць якасную інфармацыю, як урачы, як псіхолагі. Мы можам распавесці, падказаць, куды звярнуцца, ці ўвогуле дзе атрымаць дапамогу. Мы можам растлумачыць ім тыя ці іншыя рэчы, каб яны маглі працягваць распавядаць гэтую інфармацыю далей. Так працуе peer-to-peer education. Якія пытанні яны часцей за ўсё задаюць? Ёсць нейкі набор такі? Вельмі часта пытанні наконт стасункаў. Дзяўчын, хлопцаў, уступленне ў сексуальныя стасункі, пытанні па інфекцыях, пытанні аб кантрацэпцыі, таму што ёсць разуменне таго, што ёсць кантрацэпцыя, але яны не ведаюць, як ёю карыстацца вельмі часта. І калі ёсць рэклама, што там сохрани себе жизнь і паказаны гэты прэзерватыў, на далонях не вельмі зразумела, як ім карыстацца па сутнасці. Вось тут узнікае праблема, што падлеткі, якія уступаюць у сексуальныя стасункі, яны яшчэ не маюць інфармацыі аб тым, як гэта робіцца. І тады яны атрымліваюць праблемы. І вы распавядаеце? Да. Ёсць нейкі, не ведаю, трэнажор, дзе вы паказваеце, як карыстацца прэзерватывамі? У сусветнай практыкі такія трэнажоры ёсць. Мы ніяк не можам такія замовіць, бо ў нашым рэгіёне гэта дастаткова складана знайсці. А замаўляць у секс-шопах, гэта трошкі іншае. Тут сутнасць не у менавіта візуальным вобразе, а ў тэхнікі. Таму ёсць бананы, напрыклад. Цікава. Якія забабоны дагэтуль існуюць у нашым грамадстве, якія датычныя сексу? І ці існуюць? Вы не паверыце, дагэтуль наконт мастурбацыі, што гэта прыводзіць да слепаты ці да глухаты, прычым у розных рэгіёнах Беларусі па-рознаму. Я думаю, што сёння людзі, якія абменьваюцца інфармацыяй больш, маглі б зразумець, што калі ў Магілёўскай вобласці гэта прыводзіць да слепаты, а ў Віцебскай да глухаты, то штосьці не так з канцэпцыяй. Ёсць разуменне таго, што чамусьці. Што такое экстранная кантрацэпцыя? Гэта калі выкарыстоўваюць розныя прэпараты пасля сексуальных кантактаў, і гэта 100% прыводзіць да адсутнасці цяжарнасці. Насамрэч не. Ці таксама ёсць нейкія стэрэатыпы, якія сярод падлеткаў так пераходзяць, і яны дастаткова шкодныя. Для таго, каб растлумачыць, што гэта працуе, ці гэта не працуе, ёсць і мы таксама. Вось канцэпцыя пра пазбаўленне цнатлівасці, я так разумею, яна таксама ўжо састарэлая, правда?
Насамрэч не. Не? Насамрэч не. І гэта вельмі актуальнае пытанне. Але гэта, ну, як набыванне новага досведу, можна ж гэта так трактаваць, што гэта не пазбаўленне станцлівасці, гэта вось добры такі перыяд, так, правда? Новы досвед будзе сексуальны, новае Гэта жыццё. залежыць ад чалавека. Гэта залежыць ад таго, наколькі для чалавека гэта важна. І калі для чалавека, дзяўчыны ці хлопца, важна, ну, важныя свае вось гэтыя межы, як гэтыя, як гэта растлумачыць, вось гэтая абаронная зона, недакранальная. Межы, так. Да, свае асабістыя межы. Калі для чалавека вось гэтая канцэпцыя вельмі важна, тады і не варта уступаць у сексуальныя стасункі. Чалавек потым будзе гатовы. І ён атрымае гэты досвед, калі ён будзе гатовы да гэтага досведу. Вось так. І вось тэндэнцыя зараз, што асабістыя межы значна больш каштоўныя для падлеткаў за сексуальныя стасункі. Секс, ён паўсюль. Можна запампаваць Тіндер, іншыя прылады, там, Баду, Гріндер, я не ведаю, розныя зусім. І секс, ён вельмі даступны. І гэта ўжо не цікава. Наадварот, калі секс забаронены, гэта тады робіцца цікавым. І тады падлеткі зацікаўлены ў тым, каб адкрыць для сябе штосьці новае. Калі гэта паўсюль, ну, колькі? Заняткаў 6, 7, 8 заняткаў на дзень. Няма часу. І секс пераўтворваецца ў зашквар. Але, відаць, ўсё ж для з'яўлення грамадзянскага такого, для з'яўлення грамадзянскай супольнасці ў Беларусі ўсё ж больш важней, каб падлеткі ўмелі адстойваць свае асабістыя межы, правда? І нашыя трэнінгі таксама разлічаныя на гэта. Той форум тэатра, які я закрануў, там дзяўчыну прымушаюць уступіць у сексуальныя стасункі хлопец, якога прымушаюць ягоныя сябры. І тут атрымліваецца вось гэты сацыяльны прэсінг. І людзі, якія ўдзельнічаюць у форум тэатры, яны могуць замяняць тых ці іншых акцёраў, каб адчуць сябе на кожным месцы, так? Адчуць і паказаць, што б яны зрабілі. І калі яны думаюць часта, што я тут замяню, ўсё стане значна лепш, я выпраўлю сітуацыю, атрымліваецца, што падчас гульні яны не могуць гэтага зрабіць. І яны разумеюць, наколькі гэта ўсё ж такі актуальна. І яны вучацца праз свой опыт вось гэтай гульні сказаць не. Яны вучацца адстойваць свае межы. І вось гэта важна. Гэта вельмі важна у сексуальнасці падлеткаў. Таму што калі падлеткі не гатовыя і уступаюць у сексуальныя стасункі, гэта прыводзіць толькі да траўмы псіхалагічнай і праблемаў з сексуальнасцю, закрыцці, розных дысфункцыях, і адсутнасці задавальнення ад сексу, што мы можам бачыць сярод старэйшага пакалення. Слухайце, як ўсё ж прымусіць бацькоў звярнуць увагу на сексуальнасць уласных дзяцей? Ці не варта для іх нейкія трэнінгі ладзіць? Менавіта у гэтым сэнсе. Наша арганізацыя займаецца, ну, наша сетка займаецца трэнінгамі сярод падлеткаў. Таму што Маісей колькі гадоў вадзіў па пустыні? 40, да? 40. Калі Савецкі Саюз распаўся? У 91-м. Ну вось. Колькі нам яшчэ часу вадзіць? Па сутнасці, на гэта неабходны проста час. І тыя людзі, якія пераасэнсавалі, яны ўжо даўно вядуць іншы лад жыцця, ці яны даўно ўжо размаўляюць па-беларуску, умоўна кажучы. Я маю на ўвазе, што яны змянілі свой светапогляд, яны адкрылі для сябе новую інфармацыю. Калі людзі зажатыя, калі яны баяцца чагосьці, калі яны хочуць таксама, каб вось гэтая сістэма каштоўнасцяў працягвала існаванне, яны даюць гэтую інфармацыю дзецям. Ёсць магчымасць уратаваць іх па сутнасці, ёсць магчымасць паказаць ім, што ёсць у жыцці задавальнення, ёсць у жыцці магчымасць атрымліваць асалоду, а не толькі негатыўныя нейкія і шкодныя аспекты сексу. Да, яны могуць быць. Але калі не закранаць іншую інфармацыю, калі не даваць падлеткам інфармацыю аб тым, як выкарыстоўваць кантрацэпцыю, калі не даваць ім інфармацыю аб тым, што секс таксама гэта здаровая частка жыцця,
яны будуць толькі на негатыве размаўляць аб сексуальнасці і сексе. І секс будзе па-ранейшаму сорамна. Так. Вось вы колькі гадоў працуеце ў гэтай сферы? З 2015-го. Не так шмат, але ну вось на ваш погляд за гэты час нейкім чынам змяняюцца коды сексуальных паводзінаў у Беларусі ўсё ж сярод моладзі? Коды сексуальных стасункаў. Так. Ці змяняюцца яны? Мне здаецца, вось канцэпцыя свабоднага часу выступае на першае месца і асабістай прасторы. Ну, насамрэч, гэта не настолькі цяпер... Секс, ён не настолькі важны. Ён перастаў быць забароненым, ён перастаў быць цікавым. Усё, што забаронена, тое і цікавае. І калі вось канцэпцыю гэтага факультатыву даваць праз забарону сексу да вяселля, да шлюбу, атрымліваецца, што падлеткі ўсё роўна будуць уступаць. А калі даць ім якасную інфармацыю аб тым, што такое кантрацэпцыя, як яе выкарыстоўваць, што рабіць, калі інфекцыя ўсё ж такі у вас ёсць, куды ісці, да каго звярнуцца, ці як зрабіць так, паменшыць рызыкі. Гэта ўжо, окей, гэта не настолькі тады цікавае, як штосьці, што забаронена. Сёння ўвечары вы чакаеце шмат людзей? Я ўвогуле вельмі хачу пазнаёміцца з людзьмі, якія выступаюць супраць сексуальнай асветы, таму што колькі мы не праводзім гэтых трэнінгаў сярод падлеткаў у школах, чым больш мы іх праводзім, тым больш нас запрашаюць у іншыя школы. Што дырэктары, што выкладчыкі, што настаўнікі і бацькі, якія ініцыююць гэты працэс запрашэння. І мы сутыкаемся толькі з каментатарамі рознымі там на Тутбаі аб тым, што такія людзі існуюць, якім мы не падабаемся. Мне хочацца паразмаўляць з гэтымі людзьмі, мне хочацца паказаць ім план, бо яны не могуць чамусьці знайсці яго ў інтэрнэце. Я маю на ўвазе нашыя праграмы трэнінгаў. Мне хочацца сустрэцца з людзьмі, якія сапраўды не разумеюць, што гэта такое. Бок вы хочаце пачуць ад іх аргумент? Да. І вельмі часта такая аргументацыя, яна вельмі эмацыйная, таму што не хапае фактычнай інфармацыі і не хапае свайго досведу. У іх не было такой адукацыі ў школе, таму не толькі яны... У іх ёсць сумнёвы наконт неабходнасці такой адукацыі. Яны баяцца яе. Яны рэальна баяцца. Яны думаюць, што мы выкладаем падлеткам аб тым, як трэба займацца сексам і паказваем гэта ўсё. Не, наадварот. Наадварот. І да гэтага потым я буду паказваць і распавядаць навуковыя артыкулы, то бок фактычны матэрыял, які паказвае, якія практыкі сексуальнага рэпрадукцыйнага здароўя ў школе эфектыўныя, якія не. І чаму? Дзякуй, міністр вялікі. Я нагадаю, што госцем сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё стаў доктар і нацыянальны каардынатар YPIR у Беларусі Зміцер Кароль. Сёння ўвечары ў 20:00 у культурнай прасторы корпус Зміцер правядзе лекцыю на тэму сексуальнай адукаванасці падлеткаў і узмацнення праз гэтую сексуальную адукаванасць сямейных каштоўнасцей. Менавіта так. Дзякую вам. Дзякую вам. Шчасліва.